Хвала Христу! У ефірі телепередача «Радость Евангелия». З вами я, ксьонц Роман Войцяхович, вікарій парафії Узвіжання Святого Крижа у Лиді. Брати і сестри, уважливо послухайте слово Святого Евангелия, призначене на 15-ту звичайну неділю. Читання Святого Евангелия поводле Матвія. У той день Ісус вийшов з дому і сів каля мора, і собралося каля Його множство народу, так що Він увійшов у човен і сів, а увесь народ стояв на березі, і шмат говорив їм у приповістях, кажучи: «Вось вийшов сей бід сіять». І коли Він сіяв, одні зерняти упали при дорозі, і налетіли птушки, і поклявали їх. Другі упали на кам'янисте місце, де не було шмат глеби, і одразу проросли, бо земля була неглибокой. Коли ж узошло сонце, і вони завяли, із-за того, що не мали коренів, засохли. Інші зерняти упали у терні, і виросли терні, і заглушили їх. А ще інші упали на добру землю і принесли плен. Одно у 100 разів, другое у 60, а інше у 30. Хто має вуши, нехай слухає. Гэта слово Пана. Брати і сестри, сьогодні Ісус скеровує до нас слово приповісті про сейбіта і зерні. В образ, який узникає у гэтай приповісті, усім нам добре зрозуміли. Однак варто, пригадавши його крыху, поразважать, каб наблизить слово Христа до наших серцев, каб лепш зрозуміти. Божое слово з'являється зернем. Сейбіт – гэта Христус, який засяває глебу нашого серця зернем свого слова. Таким чином, зерні – гэта наука Ісуса Христа, Його обіцяння, так само учинки, знаки і цуди, а перед усім – гэта Його криж у воскресенні і спасланні Духа Святого. Зернем Божого слова з'являється так само Святое Писання і традиція Костьола. Божое слово живое і дійсне, вастрейшее за меч. У гэтым зерні заключаюцца магутнасць самого Бога. Зерне Божага слова, нягледзячы на тое, што яно маленькае, нібы зернятка гарчыцы, аднак разрастаецца і прыносіць плён. А кожны з нас, веруючых, пакліканы гэтае Божае слова пераказваць ад імя Хрыста. Той, хто абвяшчае Божае слова ў яго касцёле, адначасова з'яўляецца пасрэднікам. «Хто вас слухае, мяне слухае», каже Христус. Таму вестуны Божага слова з'яўляюцца і пасрэднікамі, і сведкамі Христа. Зернем у дадзенай прыпавісці з'яўляецца Божае слова, а глебай – чалавечае сэрца. Менавіта наше сэрца мае ў сабе глебу, можа, не найлепшую, часамі вельмі цвёрдую і камяністую, але дзякуючы Божай ласцы і нашым уласным намаганням гэтую глебу можна перамяніць, зрабіць яе урадлівай, падрыхтаванай да Божага засеву. Чалавек, як істота разумная і вольная, супрацоўнічаючы з Божай ласкай, здольны падрыхтаваць належным чынам глебу, каб не змарнавалася ніводнае Божае зерне, якое туды трапляе. Калі мы слухаем словы Ісуса, можам заўважыць, што вельмі часта Ён кажа аб Божым валадарстве, якое не дзесьці далёка за межамі нашага чалавечага разумення ці жыцця, але якое тут ужо і цяпер ёсць сярод нас, якое наблізілася. І ў гэтым Божым валадарстве Бог, як сейбіт, засявае зерне свайго слова ў нашае сэрцы і клапоціцца, каб гэтае зерне прынесла багаты плён. А яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. Гэтай працай сейбіта Бог таксама дзеліцца з намі. Мы, як веруючы, з аднаго боку нібы тое зерне, а з другого нібы рука сейбіта, якая кідае зерне на глебу
інших серцев. Тому ми одночасово і зерні, і сейбіти. Коли візьмемо зерня у свої руки, то можемо у ньому бачити нас самих. Дар життя ми отримали від наших батьків. Однак кожен з нас особливий. Кожен по-своєму неповторний. Має свій власний вигляд, відмітні риси, різні дари, таленти і умілості. Коли Бог покликав нас до існування, то для нас розпочалося незвичайне подорожжя, назва якого – життя. Однак, чим довжей ми живемо на цьому світі, тим більш переконуємося у тим, що не все від нас залежить, і є той, хто ніяким чином керує нашим життям, життєвими ситуаціями і околичностями. Буває, що ми маримо, каб цілком керувати своїм життям, каб з легкістю досягнути повноти метів, але у речовісності не завжди нам це поспіхово удається. Ми приходимо до вислови, що усьому повинен бути свій час. Бог керує нашим життям, але життєвий вибір здійснюємо ми. Ніхто за нас його не зробить. Ми не можемо створити життя, як це зробив Бог, але ми можемо його поукладати, поліпшити, використовуючи усі необхідні і можливі для нас сродки. Ми можемо попливати, щоб це життя було добром для нас і інших людей, а так само, щоб воно було на хвалу Богу, який з'являється автором і створителем життя. Дорогі, на цьому світі Бог для нас покинув усе, каб тільки ми жили якнайлепше. Ми маємо можливість користатися різностайними дарами і талентами, як природженими, так і набитими. Можемо розвиватися і приносити багатий плен добробиту і супокою. А наш багатий плен – це наші добрі учинки для Бога і наших ближніх. Тому все розпочинається від нас, від нашого серця, від його глеби, де Бог засіяв своє зерня і прагне клопотитися і доглядати його. Він найліпший господар, він сейбі таки клопотиться об кожним зерні нашого серця. Він жадає, каб ми долучилися до його праці. Тому ми одночасово і сейбіти, які праз віру долучаємося до Божої праці, отримлюючи різностайні дари. Усе у нашому житті з'являється даром від Бога, починаючи від нашого життя. Подих повітря, кожен наш рух, можливість думати і дійничати. Це дар від Бога і нагода, щоб ми могли використати усі свої здольності і умілості на Божу хвалу і для нашого особистого добра. Нам, які вірні прагнемо наслідувати Христа у своєму житті, Бог дає особливе завдання. Задання сейбіта – розповсюджувати Євангелія, поділитися доброю весткою з іншими. Зерня Євангелія – саме коштовне, бо воно приносить плен на життя вічне. Ми, дорогі, бути сейбітом – це вельми відказна справа. Кожен з нас отримав дари і здольності не тільки виключно для себе, але і для інших. Гэтым мы можам служыць, будаваць наше жыццё і быць адказнымі за яго. Ось паглядзіце, мастак стварае шэдэўру для іншых людзей, каб тыя маглі атрымоўваць эстэтычную асалоду ад прыгожай карціны. Кампазітар стварае прыгожую музыку таксама не выключна для сябе, але выкарыстоўвае свой талент, каб іншыя маглі гэтую музыку слухаць і ёй захапляцца. Магчыма, не кожная карціна або музычная кампазіцыя нас можа захапіць і ўразіць. Але ёсць такія творы, якія нас захапляюць. Давайте задумаемся, як кожны з нас перадае веру іншым. Ці здольныя мы захапіць іншых добрай весткай аб Христе? Ці шчыра дзелімся верою з іншымі? Ці жывем тым, у што верым? Гэта пытанні, над якімі варта кожнаму з нас асабіста паразважаць. Дастаткова прыгледзіцца да людзей, якіх мы сустракаем на вуліцах горада.
Яны ідуць у розных накірунках. Кожны перад сабою мае нейкае заданне. Хтосьці спяшаецца на працу, хтосьці проста павольна крочыць. Вельмі шмат тых, хто, ідучы па вуліцы, размаўляе па тэлефоне, можа вырашаць нейкія важныя свае пытанні. І вось, калі я паспрабую запытацца ў кагосьці дарогу, як мне дайсці да запланаванай мэты, то адныя затрымаюцца і ўсё падрабязна раскажуць. Хтосьці скажа, я не мясцовы, не ведаю накірунак, а яшчэ іншыя могуць сказаць, што яны моцна спяшаюцца і не маюць часу, каб мне дапамагчы. А як у такім выпадку зрабілі б мы? Ці здольныя мы затрымацца, каб камусьці дапамагчы? Ці здольныя затрымацца ў сваім жыцці, каб заўважыць іншага чалавека і паказаць яму правільны накірунак? Мілаваная Хрысця Пану, браты і сёстры, кожны з нас з'яўляецца сейбітам, супрацоўнікам Бога. Ён нас паклікаў, каб мы дзяліліся любоўю праз поўныя клопату, словы і ўчынкі. Нашае заданне ў веры – дзяліцца Божай любоўю, як гэта рабіў і робіць Ёзус Хрыстус. У Божым валадарстве, якое сярод нас, кожны з'яўляецца зернем і сейбітам і адначасова. Тое зерне, якое Бог пасея ў нашых сэрцах, можа прынесці багаты плён. Галоўнае, каб мы не занядбалі ўласнай працы і былі моцнымі ў Ёзусе Хрысце. Ці гатовыя мы стаць вялікім дрэвам, у галінах якога іншыя могуць знайсці прытулак? Ці бачная наша вера іншым? Ці старанна мы засейваем Божае зерне ў глебу іншых сэрцаў? Чаму вялікія натоўпы гарнуліся да Ёзуса? Таму што чулі яго навуку, у ім маглі аздаравіцца, знайсці вырашэнне сваіх праблем. У Ёзусе людзі знаходзілі згублены сэнс свайго жыцця і пачыналі разумець, чым гэтае жыццё з'яўляецца і хто яго аўтар. Аднак людзей да Ёзуса прыцягвала не толькі гэта. Яны бачылі і пераконваліся ў тым, што яго словы праўдзівыя, што разам з навукай, якую казаў Ёзус, ішло яго жыццё. Тое, аб чым ён навучаў, адлюстроўвалася ў яго ўчынках, у стылі яго жыцця. Людзі адчувалі Божую любоў, адчувалі, што яны не пакінутыя, што яны патрэбныя. Гэта іх прыцягвала. Святы Аўгустын некалі сказаў: «Кармлю вас тым, чым жыву». Кожнаму, хто засейвае зерне Евангелія у імя Хрыста, трэба памятаць, што ён у імя Хрыста і разам з ім з'яўляецца сейбітам і глебай адначасова. Бо каб дзяліцца з іншымі досведам спаткання з Ёзусам у Евангелі, трэба спачатку слухаць Божае Слова і старацца яго культываваць у сваім жыцці. Гэта значыць жыць Божым Словам на кожны дзень. Праўда, Евангелі не можа быць нейкай адасобленай рэчаіснасцю, але павінна быць цесна пераплецена з маім жыццём. Вось тады і зерня Божага Слова прынясі вялікі плён у глебе майго сэрца. У сваю чаргу святы Францішак Сальскі дае практычныя парады сейбітам Божага Слова. Трэба моцна любіць хрыстовую навуку, якую абвяшчаеш, і шчыра верыць у самому у тое, у чым хочаш пераканаць іншых. Божае Слова павінна выплываць не толькі з тваіх вуснаў, але з твайго сэрца. Бо сэрцам заўсёды можна прамовіць да сэрца, а язык прамаўляе толькі да вушэй. Ды ніхто не здольны даць іншым таго, чаго сам не мае. Таму, дарагія, для нас важна уважлівасць. Таму, дарагія, для нас важна уважліва слухаць Божае Слова, над ім разважаць, ім жыць і дзяліцца з іншымі. Так нас вучыць Хрыстус. Кожны з нас пакліканы да вечнага жыцця, да шчасця прабывання разам з Богам у Яго валадарстве. Ужо зараз яно сярод нас, і мы пакліканы несці Евангелія ў імя Хрыста. Таму зерне – гэта Божае Слова, сейбіт – Хрыстус, а кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць навекі. Амен.
Дякую за увагу. Хвала Христу!